Неўміручасць, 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 як рагуя, атрымаць яе магу амаль без папярэдняга заказу. За неўміручасць у чаргу, за неўміручасць у чаргу займайце, даражэнькія, адразу. Каб болей нам не мучыцца, каб болей нам не мучыцца, як малпам да падобным пераскона. Мы прагнем неўміручасці, мы прагнем неўміручасці, мы прагнем неўміручасці закона. Жыццём умеем даражыць, ты дзень за днём ад нас бяжыць, зліваючыся ў месяцы і годы. А нам бы жыць і не тужыць, а нам бы жыць і не тужыць да ўласнай і агульныя салоны. Хапіла ў нас рашучасці, хапіла ў нас рашучасці, у бабулі смерці скарка збіць карону. Мы варты неўміручасці, мы варты неўміручасці, мы варты неўміручасці закона. Люди добрые! Люди добрые! Я вас люблю. Мы вас так само! Я принес вам добрую вестку. Народился цуд. Вось тут, у гэтай лаборатории. Месцы моих пакут и радостей, солодких мар и горьких расчарований. А про что я мару? Про тое, як продолжить ваше жыццё. И вось вы можете себе павіншаваць. Наши шматгадовые доследы паспяхова закончены, и вынікі іх признаны за великое открытие. И долго мы будем жить! Вечно! Так, я не жартую, вечно! Нам удалось открыть закон неумиручести. Неумиручесть. Хто об ёй не марыў? З таго часу, як чалавек стаў чалавекам, ён не можа прымірыцца са смерцю. Таму ён выдумаў сабе неуміручасць душы, якую прапаведаюць амаль усе рэлігіі. Нават калі бачыць труп падобнага да сябе, і тады ён не верыць, што ўсё скончана. Не можа быць, каб знік бясследна такі цуд, як чалавечае жыццё. Ён верыць, што вызваленая з цела душа будзе жыць вечна. Чалавек заўсёды імкнецца пашырыць сваё жыццё за межы фізічнага існавання. І нават той, хто добра ведае законы прыроды, і ён у большай ці меншай меры дабіваецца неўміручасці. Тым, што дае жыццё наступнаму пакаленню, тым, што робіць добрыя справы, за якія яго будуць успамінаць людзі, калі яго самога ўжо не будзе. Але чалавеку гэтага мала. Чалавек хоча жыць фізічна, сам, сваёй асобай. Добрый день, Борис Петрович. А, Наташа, знаёмцеся. Гэта моя памочніца Наташа, малодшы навуковы супрацоўнік. Ну як наш неўміручы пасля працэдуры? Все в порядку, Борис Петрович. Дякую, Наташа, дякую. І так, чалавек хоча жыць і ніколі не паміраць. А хто ж яму не дае? А не дае яму, адкажаце вы, закон прыроды, паводле якога ўсё жывое павінна памерці. Прычым усё, ад хварэлы да секвоі, ад чарвяка да акадэміка. Аднаму арганізму суджана жыць хвіліны, другому стагоддзі, але ад смерці ратунку няма. А ці ж сапраўды смерць з'яўляецца непазбежным канцом нашага існавання? Ад чаго паміраюць людзі? Ад інсульту, ад інфаркта, ад рака. От чарніла! А хто памірае ад гэтых хвароб? Як правіла, гэтыя хваробы апаноўваюць арганізм падношаны. Аслаблены, як апенькі, стары трухлявы пень. Глебу ім падрыхтоўвае старэнне арганізма. А что такое старение? А, Кузьма Захарович, знаёмцеся, гэта наш старэйшы, малодшы навуковы супрацоўнік. Салют! Вось у гэтым і ўся задача, паважаны Кузьма Захарович, каб разгадаць механізм старэння і авалодаць ім. Жыццё, як вы ведаеце, гэта бялковы абмен.
які адбываюцца ў арганізме пастаянна і няспынна. Але хітрая прырода, забіраючы ў нас жыццёвую матэрыю, кожны раз дае нам узамен тое ж самае, але крышачку горшае. У выніку ў клетках арганізма адбываюцца змены, якія перашкаджаюць яго абнаўленню. І вось мы паставілі сабе задачу дабіцца справядлівага абмену, каб наш арганізм, нічога не трацячы, абнаўляўся на тым жа ўзроўні. Тады не будзе старасці і не будзе так званай натуральнай смерці. А не натуральная буде? Ну, калі вас раздушыць аўтобус, або спапяліць атамная бомба, дык наўрад ці зможаце вы разлічваць на неўміручасць. Але ад натуральнай смерці вы нас уратуеце? Клаўдія Петровна, прывітанне вас абавязкова. Праведзеныя доследы даюць нам права адказаць на гэта станоўча. Гэта падобна на містыфікацыю. Ці няма ў вас якіх-небудзь доказаў? Я тут гавару толькі пра вынікі нашых доследаў. Раскрыць іх сакрэт я не магу па вядомай вам прычыне. Скажу коротка, што мы дабіліся гэтых вынікаў уздзеяннем на бялковыя ферменты, якія кіруюць усімі працэсамі абмену. А доказы сякія такія ёсць. Наташа, покажите, калі ласка, доказ. Одну хвилиночку. Вось ён. Гэта пацук, таварышы. Па гадах ён біблейскі Мафусаіл. Пражыў 4 пацучыныя вякі, яму даўно ўжо пара паміраць. А ён, бачыце, як агурочак. Шерсть блескучая, сам веселый, усе органы и залозы функционируют нормально, дае паўнацэннае здаровае потомство. Першае народжанае ім пакаленне пражыло ўжо 3 вякі. І ўвесь сакрэт у справядлівым абмене, які нам удалося наладзіць. Можа, вы нам і чалавека неўміручага пакажаце? З чалавекам справа больш складаная, Клаўдія Петровна. У пацука кароткае жыццё і хуткая змена пакаленняў, на ім лягчэй прасачыць. Але што да абмену, дык ці то ў пацука, ці то ў чалавека прынцыповай розніцы няма. Між іншым, мы і з людзьмі праводзім клінічныя доследы. Пра пакаленні тут гаварыць яшчэ рана, але за 10 гадоў нашы падапечныя ні капелькі не пастарэлі, і, што самае галоўнае, ніякіх пабочных непрыемнасцей. Значыць, мы можам лічыць сябе неўміручымі? Лічыце на здароўе! А мы пастараемся, каб гэта сталася. А ці не замнога нас усіх будзе неўміручых? Павел Антонович эканаміст, у яго свой клопат з неўміручасцю. Разумееце, мяне як генетыка цікавіць другое. Вось і дыскусія пачынаецца. Прашу маіх апанентаў сюды, у лабараторыю. Прашу. Прошу садиться. Дякую. Владимир Федорович, вы хотели нечто сказать? Так, говорячи про неуміручість, ви, Борис Петрович, маєте на увазі індивідуум і нічого не говорите про від. Ну, коли індивідуум буде жити вічно, то як буде обстоять справа з еволюцією віду? Ну, як буде обновлятися род чоловічий? А на гэта пытанне вам і адказваць, паважаны Владимир Федорович. Разумеется, з одного боку будуть нараджаться новые поколения, з другого не будут помирать старые. У одним громадстве побач з людьми новой генерации будут жить старые малпы. А гэта значыць мы. Будут жить старые малпы со своими старыми поглядами, звычками, забабонами, да еще будут плодить подобных до себе. Ну, калі гэта яшчэ будзе. Ці будзе, ці не, а мы ўжо будзем галаву ламаць. Голову ломать приходится. Неумиручесть такая проблема, что мы повинны думать о масштабе вечности и за все человечество. Слухайте, давайте все-таки жить перш за все. А думать про вид, для гэтага у нас будет целая вечность. Вось-вось. Индивидуум вырашает спрэчку свою корысть. Я хочу жить вечно, а человечество нехай выраджается. Яшчэ ці будзем мы здольны, як вы кажаце,
плодить подобных до себе. А чаму не? Пацук же гэтых здольнасцей не страціў? Раджаць цэлую вечнасць, гэта, я вам скажу, таксама невялікая асалода. Гэта ваша добрая воля. Не хочаце, не раджайце. Ну, калі ў цябе ўсё ў норме, як у гэтага пацука, дык куды ж ты дзенешся? Ясна, ясна, будзем раўняцца на пацука. Калі Бог стварыў Адама і Еву, ён даў ім наказ. Плодитеся, размножайтеся, заселяйте землю и пануйте над ёй. Будем жить по закону Божьему. Паважаныя энтузіясты па частцы размнажэння. Я эканаміст. Магу захапляцца і романтыкай, але свае романтычныя захапленні заўсёды правяраю статыстычнымі данымі. Вось і вам хачу падкінуць некалькі лічбаў. Клаўдія Петровна. Так. Як часта жанчына можа раджаць, асабліва не перагружаючы сябе? Я думаю, раз у 3-4 гады можна раджаць. Так, пры ўмове, што людзі не будуць паміраць, і ўсе дарослыя жанчыны будуць раджаць раз у 4 гады, насельніцтва за 20 гадоў павялічыцца у 3 разы. Ну, гэта яшчэ не страшна. Такім чынам, за 100 гадоў насельніцтва нашай рэспублікі павялічыцца ў 243 разы і будзе складаць 2 мільярды 187 мільёнаў чалавек. Мільярды? Так, сябры, мільярды. Да мільярдаў? Товарищи, тут нечто не так. Усё так, Александр Павлович, можете проверить. Возьмите 9 миллионов нашего насельніцтва и помножьте на 3 у 5 ступени. Атрымаецца тое, што трэба. Я не разумею, а чаму ў 5? Таму што ў стагоддзі 5 20годдзяў. Так. Сапраўды? 2 мільярды 187 мільёнаў. И никуда не денешься. Яшчэ бадай, што можна дыхаць. А чым я вас кормить буду? 2 мільярды костюмов, где я вам возьму? Клімат зменім. Без штанов абыдземся. Тут и трусов не хопіць. Экономика, видать, не доросла еще до неумеручести. Дык што? Будем далей размножаться? Па сіле магчымасці. Якая ўжо тут магчымасць, прабачце? 10 тысяч душ на квадратны кіламетр. Борис Петрович, так что ж робить? Товарищи, есть выход. Вернемся до каннибализму. Гумор висельника. Так мы сразу забиваем 2 зайцев. Вырашаем проблему харчевания и регулюем рост насельніцтва. Вы циник, молодой человек. Нават жартовать так и то непристойно. А что ж мне робить, коли такая ситуация? Можна ж і іначай рэгуляваць рост насельніцтва. Например, Ёсць розныя способы. Стерилизация. А хоть бы и так. мама моя, ратуйся, кто может. Так может с вас и почнем, Павел Антонович. Товарищи! Борис Петрович только что подарил нам неумиручесть. А вы хотите позбавить нас радости життя? Так, і дзе гаранты, што вы не стэрылізуеце пры гэтым бацьку патэнцыяльнага Эйнштэйна? Гэта не мэтазгодна і по другой прычыне. Неуміручасць магчыма толькі тады, калі ўсе эндакрынныя залозы функцыяніруюць нармальна. Вось як у яго. Так, як у пацука. Так что шануйте свои эндокринные залозы, Павел Антонович. Нарэшце, і ражаць жа можна не ў 4 гады раз, а, скажем, у 50. У 50? Ну что там с тобой еще станется за 50 годов? С вашей пропановой нельзя сходиться и по моральных меркованиях. Мы хотим жить вечно, и тому отмовляемся давать жыццё подобным до себе. А может, тыя, что не народятся по нашей вине, были б у шмат разоў больш таленавітыя за нас? Александр Павлович, это неправильно. Ну что ж, вы биологи, вы социологи. Вы вырашайце гэта пытанне. Раджайце, як хочаце, а мне одно ясно. На ўсіх неуміручасці не хопіць. Кому ж хопить, а кому не? Вырашаць. Гэта будем не мы. А кто? А кто ж, Борис Петрович? Відаць, нейкія высокія інстанцыі. Словом, няхай живе неумиручий пацук
а мы за ім у чарзе пастаім. Гэта цяжка ўявіць, таварышы. Але хутка ракавая мяжа падзеліць усіх нас тут на неўміручых і звычайных смертных. Вось жыў, працаваў і ні аб чым не думаў. А цяпер такое адчуванне, нібы мяне да кары смерцю прысудзілі. А чаму ж именно вас, Кузьма Захарович? Бачыце, чалавек я ўжо не малады, з залозамі асабліва пахваліцца не магу, а новых жа вы мне не ўставіце? На вялікі жаль, не ўставлю. Не маю такой магчымасці. Добра хоць, што мяне стэрылізаваць не трэба. Борис Петрович, дозвольте мне крыху пофилософствовать. Коли ласка, коли ласка. Вось вы, Александр Павлович, говорили про мораль. Так. Правильно. Эгоизм – это агидная справа. Але что такое эгоизм? И что такое мораль наогул? Напэўна, пры неўміручасці мы будем укладывать гэта паняцце не зусім тое, што укладываем цяпер. У неўміручага грамадства будзе свая мораль, якая будзе адпавядаць яго інтарэсам. Цяпер мы з вами з пашанай ставімся, скажем, да старасці. Але старасць жа ў нас не вечная. Мы шануем старого чалавека, маючы на ўвазе, што ён нас хутка пакіне. Але пасадзіць сабе на шыю навекі вечныя мільёны старых непрацаздольных людзей наўрад ці гэта будзе ў інтарэсах грамадства. Таму людзі, якія знаходзяцца ў такім стане, мне здаецца, і прэтэндаваць не павінны на неўміручасць. І крыўдзіцца на свой лёс у іх няма падставы. Значыць, на мыла. Дарагі Кузьма Захарович, я ж не супраць вас выступаю. Вы цудоўны чалавек, жывіце на здароўе сабе хоць і вечна. Я наконт таго, што мараль – гэта паняцце непастаяннае. Возьмем, напрыклад, шлюб. Цяпер мы клапоцімся, каб моцная была сям'я. Калі муж з жонкай разыходзяцца, дык мы стараемся іх памірыць. Дык што ж, і ад неўміручых мы будзем патрабаваць вернасці шлюбу? Ды за 1000 гадоў табе так абрыдзе твой напарнік, што вы мяне выбачаеце. Вы, Клавдия Петровна, такие философские нетры завели нас, что и не выбраться. Товарищи, что можно сказать у заключения нашей размовы? Усім нам стало ясно, и это с лічбамі ў руках доказал Павел Антонович, что неўміручасці на ўсіх не хопіць. И тут паўстае самая цяжкая проблема. Як дзяліць людей на уміручых і неуміручых? І хто гэта будзе рабіць? Няхай народ скажа свое слово. Один критерий для мяне ясны – гэта стан организма. Старасць, на вялікі жаль, працэс неабарачальны. Але ж і не старыя не ўсе ўмесцяцца ў неўміручасці. І нехта павінен будзе рабіць такі адбор. Прывітанне! Прывітанне! Неўміручы. Сам Бог прынёс вас сюды, Иван Кириллович. Нешта я не заўважыў, каб ён мяне нёс. Сам узбіраўся на 3-й паверх. У нас тут складаныя праблемы ўзніклі. Праблемы. Мне свае спакою не даюць. Элементарныя часцінкі турбуюць. Элементарныя. А я вось і з элементарнымі не магу управіцца. Як вы думаете, Иван Кириллович, можно усім абяцаць неўміручасць? А што сказала ваша нарада? 10 000 человек на квадратный километр. Правда, гэта праз 100 гадоў. Так. Весёлые перспективы. И зусім не такая далёкая, я вам скажу. Мы таксама лічым, што гэта немагчыма. И несправедліва было б дараваць неўміручасць бюрократу, тунеядцу, злодзею, бандыту. Хіба вы дзеля іх здзяйснялі свой подзвіг? Так, але хто будзе аддзяляць авец
ад козлішча. Люди? Люди? Няхай самі люди называюць вартых неўміручасці. У канечнай станцыі гэта можа быць які-небудзь камітэт, скажем, камітэт па справах неўміручасці. По-мойму, нядрэнна гучыць, а? Так што мы ўсе хутка станем перад вашы ясныя вочы, Борис Петрович. А чаму ж именно пред мае, Иван Кириллович? А каго ж яшчэ нам шукаць? Самі заварылі неўміручую кашу, самі і расхлёбваеце, калі у мяне запытаюць, я толькі вас буду рэкамендаваць. У Бориса Петровича у самого деликатное становішча. Старшыня журы сам сабе прэміі не прысуджае. Это вы наконт неўміручасці самога яе аўтара. Другой неўміручасці я ўсё роўна не адкрыю, так што які сэнс надзяляць мяне вечным жыццём? Давайте не будем гвалтаваць сумленне Бориса Петровича. Паміраць жа ён не сёння збіраецца. Народ і пра яго скажа, чаго ён варты. Я, Борис Петрович, хочу звярнуць вашу увагу на одну акалічнасць. Я слухаю вас. Асабіста я не сумняваюся ў сур'ёзнасці вашых навуковых доследаў, але ёсць людзі і даволі высокага рангу, для якіх ваш пацук не з'яўляецца пераканаўчым. Для іх пацук это шкодны грызун і разносчык заразы. Убачыўшы якога іх жонкі кідаюцца на крэслы і узнімаюць віск. Я профан у гэтай справе, але некаторыя лічаць, што пераносіць якасці пацука на чалавека неправамерна. Як вы добра ведаеце, Іван Кириллович, навуку робяць не рангі, а хто? А вучоныя, якія ведаюць, што можна пераносіць, а што не. Ну, прабачце, я просто хацеў папярэдзіць, з якога боку вас могуць шчупаць вашы апаненты. У нас ёсць наконт гэтага заключэння кампетэнтных органаў. Ну, жадаю паспяхова ўкараніць вашу неўміручасць у наше пакуль што смяротнае цело. Я вас проводжу. Вось так, дорогие товарищи, не можем мы ўсім забяспечыць неўміручасць. Земля не вытрымае, ды і не ўсе заслужылі яе. Прыйдзецца вам самім вырашаць, хто яе заслужыў. Алло, слухаю. Борис Петрович яшчэ не прачнуўся. Не выспаўся. Ему всю ноч звонили. Так, наконт неўміручасці. Вы таксама? Позвоните, калі ласка, пазней. Господи, ну не памрацёж вы, пакуль ён адпачывае. Прошу прабачэння, товарищ генерал, я не могу яго будзіць. Ой, вам же самому надокучить. Ну, это вы здорово придумали. Кто там? Да генерал неўміручасці патрабуе. Які генерал? А хто яго ведае? Кажа, буду звоніць, пакуль не доб'юся. Цяжкі выпадак. От паспаў бы яшчэ. Сам зараз ногі выцягнеш праз гэту неўміручасць. Каму-небудзь і раз патрэбіцца і пасля мяне. Ну, чаму не?
Ну вось, калі ласка. Я слухаю. Так. Слухаю вас, товарищ генерал. Устал при вашей допомозе. Прошу говорить спокойнее, то я ничего не разберу. Я неуміручасці не размяркоўваю. Я адкрыў закон, але не распараджаюся лёсам людзей. Так, для гэтага ёсць камітэт па справах неуміручасці. Так, ён і будзе вырашаць, хто варты неуміручасці. Боже, я допускаю, што вы самы лепшы з генералаў, але не мне ў гэтым разбірацца. Магчыма, сустрэнемся. Генерал-майор Дажымалаў, Дажывалаў, прабачце, буду помнить, у запасе. Ну, я рад, что у нас у запасе есть такие боевые генералы. Будьте здоровы. Марыша, почерк, як быццам, не генеральский. Може, задрэмлеш яшчэ? Трэба ў інстытут ісці. Бора, ну няўжо гэта ўсё праўда? Што? Ну, што мы будзем жыць вечна. Хто-небудзь будзе. Ну, мы ж з табой, напэўна, будзем. Ой, падумаць страшна. Вечнасць. Гэта як бескрайні акіян. Плывеш, а канца няма. І ніколі не будзе. Падобна. А што рабіць? Не разумею. Ну, занятак жа нейкі трэба мець. О, будзем жыць, такі занятак будзе. Вечна абед табе гатаваць. Ну, чаму абед? Чаму абед? Абед гатаваць будзе каму. А, значыць, мне і гэтага не застанецца. А што чалавек без справы? Для вялікага жыцця і справу трэба вялікую, каб усяго захапіла. Это правильно. Бора, давай падбіраць мне справу. Спецыяльнасць якую-небудзь. Выбірай любую, якая табе падабаецца. Ну так, часу шмат, любою можна авалодаць. І не адной. А што, калі надакучыць плысці? Куды? У вечнасць. Так абрыдзе, што і не вытрымаць. Я не ведаю, ці можа так быць. Тады за борт, у бездонне, так? У другую вечнасць. Ну, гэта ўжо будзе антывечнасць. Але буду я мець на гэта права. Думаю, што будзеш. А і на што такія змрочныя думкі? Давай пра што-небудзь іншае. Дзетак бы нам цяпер. Загінуў наш Валерык. Гэта колькі б яму ўжо было? 24. Кім бы ён мог быць, як ты думаеш? Па ўзросту мог быць ужо аспірантам. Так. Можа, і ўнук быў бы ўжо? Мог быць і ўнук. Пабаялася я больш раджаць. Спачатку жылося цяжка, пасля думалася позна, старасць надыдзе, а дзеці малыя будуць. А цяпер і сапраўды позна. А колькі б у нас магло быць унукаў, праўнукаў, прапрапрапраўнукаў, і ўсе неўміручыя. Ну, не растрывожвай сябе, Марыша. А можа, яшчэ не позна, Бора? Можа, можна вярнуць мне маю жыццёвую сілу? Ты ж ведаеш таямніцу ўсіх гэтых сакрэцый эндакрынных залоз. На вялікі жаль, нічога зрабіць нельга. Тут, як у юрыспрудэнцыі, закон адваротнай сілы не мае. Ну, што б табе раней было адкрыць гэты закон? Ну, раней не выйшла, а некаторым яшчэ не позна. Што? Бора, што ты сказаў? Я кажу, што ён яшчэ саслужыць службу людзям. Мне страшна, Бора. Што з табой? Я зусім забылася. Я толькі пра сябе думала. Ну так, для мяне позна. А для цябе ж не позна. Марыша, пра што ты гаворыш? У цябе яшчэ могуць быць і прапраўнукі. Дык што з гэтага вынікае? Але іх у цябе не будзе праз мяне? Марыша, павер, што мне не да прапрапраўнукаў, і мяне гэта зусім не турбуе. А мяне турбуе. Мяне вечна. Страшна падумаць, якое значэнне мае цяпер гэта слова. Вечна. Мяне вечна будзе мучыць сумленне.
Ты вечно выдумляешь себе невырашальные проблемы. Это ты ее выдумал, так. Супокойся, Марыша. Супокойся, прошу тебя. Что б там ни было, у наших адносінах нічога не зменіцца. Паколькі гэта залежыць ад мяне, вядома. О, мне хто звоніць. Адчыні, калі ласка, Марыша. Адчыні. Гора, это Наташа. Добрый день. Заходите, коли. Борис Петрович дома? Нешта рано ён вам спатрэбіўся. Важная справа, Марина Сергеевна. Наташа, вы? Что-нибудь здарылася? Здарылася, Борис Петрович. С пацуком что-нибудь? Со мной. Наташа, дорогая, что ж такое? Один великий ученый открыл секрет неумиручести. И что ж далей? Мяне пужае ваш тон, Наташа. И это шмат что перевернуло до горы ногами. А, у вас есть новая идея, так? Есть идея, Борис Петрович. Марыша, пробач, калі ласка. Закрытая тематика, так? Ох, раскрыю я калі-небудзь гэтую тематику. Яна сур'ёзна раўнуе? Ты что, выраўнаваць да вас? Хіба вы не ведаеце Марины Сергеевны? Не пачуе? Вы сёння дзіўная нейкая. Зусім сакрэтна. У першую чаргу ад яе. Годзе вам мяне інтрыгаваць. Годзе, дык годзе. Добра, што мы абое біёлагі. Гэта аблегчае мне задачу. Я гатоў слухаць, вы дастаткова мяне падрыхтавалі. Я прыйшла, каб прапанаваць вам сябе. Гэта як жа разумець? А ў якасці аб'екта для доследаў? У якасці вечнага спадарожніка. Баюся, я вас неправільна зразумеў. Калі баіцеся, значыць, зразумелі. Аказалі, што падрыхтаваны. Прызнаюся, гэта так незвычайна, я не чакаў. Ад мяне такога нахабства. Вы мяне не ведалі. Вы проста мяне не заўважалі. Вы бачылі толькі вашага пацука. А побач з ім нейкая бястварная і бесполая істота ў белым халаце. А што ў яе пад халатам? Гэтым вы не цікавіліся. Не, я прыблізна уяўляў. Што пад гэтым халатам б'ецца жывое гарачае сэрца, 120 удараў у мінуту. Вы гэтага не заўважалі. У вас заўсёды роўна 68. Мне здавалася, што пульс у вас нармальны. Сэрца – гэта, вядома, глупства. Гіпербола. Сінекдах, адным словам, метафора. Ва ўсякім разе, не ў ім справа. А ў чым, вы самі добра ведаеце. Хоць мы і гомо сапіенс, але і ў нас бушуе той самы інстынкт прадаўжэння роду, што і ў пацука. А сапіенс выходзіць тут ні пры чым? Прычым, але аб гэтым пасля. Цяпер я хачу давесці да вашага ведама, што гэты заложаны ва мне магутны інстынкт выбраў аб'ектам вас. І даўно? Яшчэ да неўміручасці, з таго часу, як я пачала з вамі працаваць. А што ж ён дагэтуль маўчаў, не заяўляў аб сабе? Неўміручасць? Яна зняла ўсе перашкоды. Але ж вы ведаеце, што вакансія занята, а сумяшчальніцтва забароняецца. Вы рашылі ўратавацца ад мяне за гэтым хісткім бар'ерам? Бар'ер гэты варты быў чаго-небудзь да неўміручасці, а цяпер ён страціў усё сваё значэнне. Нарэшце мой узрост. Кіньце, Борис Петрович, хапацца за саломінку. Я сачу за станам вашага здароўя, ведаю ўсе вашы аналізы, кардыяграмы і заключэнні эндакрынолагаў, усе вашы біялагічныя якасці і фізіялагічныя магчымасці. Я ведаю, што ў парадку эксперыменту вы абследаваліся на прадмет неўміручасці. Вынікі абследавання мяне цалкам задавальняюць. У вас усё нармальна. Оказывается, вы ўсебакова ўзброены. Без гэтага такую крэпасць не возьмеш. Цяпер нам трэба высветліць адно кардынальнае пытанне. Именно? Могу я различивать на вашу шчырасць? Постараюся. Шчырасць за шчырасць.
Як вы глядзіце на мяне, як на асобу іншага полу? Стараюся не глядзець. Ну, а каб не баяліся? Ну, каб я быў пацуком. Вы хочаце сказаць, што ў пацука няма зарэгістраванай жонкі? По-мойму, гэта важная акалічнасць. Дык вось, перш за ўсё пра ваш законны шлюб. Я на яго не замахваюся. Не патрабую разводу. Не падбухторваю, каб вы падсыпалі мыш'яку Марыне Сергеевне, ці жылі я са свету якім-небудзь іншым спосабам. Што вы гаворыце? Што вы гаворыце? Марына Сергеевна мілая жанчына. І няхай яна здарова жыве, колькі ёй Бог вызначыў. Я пачакаю. Што вы гаворыце? Але на што ёй неўміручасць? Чым яна яе заслужыла? І якая карысць грамадству ад таго, што яна не памрэ? Маладой яна ўжо не стане, дзяцей вам нарадзіць не зможа, а вас прывяжа на векі вечныя. А вы ж маглі падарыць чалавецтву таленавітых, можа, нават геніяльных нашчадкаў, дзяцей, унукаў, праўнукаў. Сваёй вечнай адданасцю старой бабе вы пазбаўляеце грамадства такога цудоўнага дару. Якая ж гэта мараль? Гэта старыя мешчанскія забабоны, а не мараль неўміручага грамадства. Правільна на нарадзе гаварыла пра мараль Клаўдія Пятроўна. Шмат што будзе выглядаць зусім іначай. Я доўга над гэтым думала, і вось прыйшла да вас. Што да неўміручасці Марыны Сергеевны, дык вы ўпусцілі з-пад увагі адну вельмі важную акалічнасць. Памятаеце, я гаварыў, што неўміручасць магчыма, пакуль усе эндакрынныя залозы функцыяніруюць нармальна. На вялікі жаль, Марына Сергеевна пераступіла ўжо гэту мяжу. Я ёй пра гэта не кажу, і вас прашу вас не прагаварыцца. Але калі якая-небудзь магчымасць адкрыецца, вы ўсё зробіце для Марыны Сергеевны? Я не бачу такой магчымасці. Значыць, адна перашкода адпала. Ва ўсякім разе адпадае з часам. Але справа ў тым, што нам з вамі яшчэ ніхто неўміручасці не прысудзіў. Гэта вы наконт мяне. Пра вас гаворкі не можа быць. Чаму ж не можа быць? Я ўжо сказаў у адной высокай інстанцыі, што не прэтэндую на неўміручасць. Глупства. Абсурд! Людзі захочуць бачыць вечна жывым свайго куміра. Будуць і такія, што захочуць бачыць яго мёртвым. Гэта хто? Таму, каму будзе не прысуджана неўміручасць. Нарэшце, я і сам магу адмовіцца, калі цяжар акажацца не па маёй сіле. Кінуў людзям косць, а сам у кусты так выходзіць. Не патрабуйце ад мяне, Наташа, больш, чым я магу. Вы можаце зрабіць мяне неўміручай. Я не раздаю неўміручасць па знаёмству. Значыць, адмаўляеце? Асуджаеце на смерць? Наташа, милая, вы мяне так ашаламілі, ашарашылі, агарошылі, што я сёння нічога больш разумнага сказаць не магу. Разбэшчаная нахабная дзеўка прапануе вам свае паслугі, і вас гэта шакіруе? Так гэта трэба разумець. Ну, хто скажа, што вы разбэшчаны? Ніводнай плямінкі я не заўважыў на вашых паводзінах, але строй думак у нас, відаць, розны. Вы жывіце ўжо заўтрашнім, а я яшчэ сённяшнім, а можа і ўчарашнім. Мне ваши прапановы здаюцца крыху дзіўнымі, экстравагантнымі, разважанні занадта рацыянальнымі, то бишь эмоцыянальнымі. Бывайце. Благочестивый старч. Пора кормить проклятого пацука. Чаму проклятого? Может, с гэтага дня я его зненавиджу. Подумайте, что вы говорите. Вам доверили такую важную справу. Пацуку неумиручесть, а я могу вздыхать. Наташа, вы меня полохаете. Ага, спужались. Не бойтесь, не отручу. О, ну и Наташа. Вось и ведай, что у яе под халатом.
Ты нечым усхваляваны? Тут мне Наташа проблемку одну подкинула, аж у вачах темно стало. Она дзяўчына кемлівая. Больше, чем ты можешь уявить. Вось бы каго табе ў неўміручыя спадарожнікі. Да что гэта сёння такое? Ну чаго ты? Я ж заўсёды гаварыла, што яна мне падабаецца. Давай про что-нибудь іншае. Ёсць справы больш актуальныя. А самае актуальнае цяпер у цябе паснедаць, а то пабяжыш і не еўшы. Шклянку чаю. Ой, што гэта? Народ сабраўся? Можа, подбілі каго? Ой, нешта сюды глядзяць. Ой, рукамі махаюць. Ці не пажар? На пажар не падобна. Як быццам вітаюць каго. Вітаюць, няхай вітаюць. Пайду апрануся. О, яшчэ нехта. Ну, і паснедаць не дадуць. Бора! Нейкі чалавек. Кажа, па вельмі важнай справе, ад якой залежыць яго і твой лёс. Что там яшчэ такое? Замах, диверсия? Глупство какое-нибудь? Нехай зойде. Пустите меня! Мне треба бачити! Что робится? Что робится? Кошмар! Добрый день, Борис Петрович, добрый день. Добрый день. Віншую з великим открытием. Дякую. Мое прозвище Караулкин. Свое вы можете не назвать, и оно во всех на языку. Вы бачите, что робится, а? Ледве прорвался до ваших дверей. А что там такое? Не там, а тут. Вы же неумиручесть выдумали. Сегодня по радио об этом объявили. Ах, вот яно что. Вот яны и изъявились. Что, манифестация назначена? Да ничего не назначено. Вас пришли привитать. А на самой справе боятся, как не спозниться. Думают, что тут уже неумиручесть у пакетиках раздают по полкило на рыло. А что ж мне треба робить? Ничего вам не треба робить, Борис Петрович, ничего вам не треба робить. Вы уже зробили. Нехай они покричать. Чем больше крику, тем больше славы. Все это в вашу користь. А мы с вами простое поговорим. Ради ласки, сядайте. Родненький мой, сядайте. Ай, як вы можете? Як вы можете, Борис Петрович, на стол поставили череп? Ай! Але вы намекали, что мне нечто погрожает. Вам погрожает смерть. Ну, як і всім смертним. Не, як не умируть. Не разумею, растлумачьте, коли ласка. Скажите, неумиручие люди будут есть и пить? Ну, ведомо. Коли будет что? А чему ж не будет? Вы можете выдумать неумиручесть. А лишь килограмм мяса на неумиручую вы же не придумаете? Ну, буде неумиручесть, буде и материальная база. Так я ж и есть база. Не разумею. Я загадчик базы, и я повинен их кормить. А, так они же будут неумиручие, а вы... Что за питание? Вы меня зробите неумиручим? Вы в этом упевнены? Так это у ваших интересах, Борис Петрович. Скажите, навошта вам брать какого-нибудь сопляка, коли есть опытный работник, який на этой справе собаку съел? Собака, это, видать, не самое большее, что он съел. Ну, быка съел, подумаешь, так я ж кормлю миллион людей, а буду миллиард и миллиард прокормлю. И вы, Борис Петрович, от этого не проиграете. А, вы мне что-нибудь подкинете? Родненький, у вас будет все, что ваша душа пожидает. И об семье так само можете не клопотиться. Семья у меня невеликая, правда. Коли ласка. Собака есть. Ой, есть про что говорить, Борис Петрович. Здоровый, жаре мясо, только давай. Борис Петрович, коли вы любите забавляться полеванием, и у вас будет целая псарня, ее хопить. Есть, напевно, люди, что и теперь користаются з вашей ласки. Ну, ласка за ласку, без этого же не бывает. Правда, вас у лику моих клиентов нема. Кто ведал, Борис Петрович, что вы станете такой знаменитостью? А якая ж ласка от меня потребуется? Дозвольте мне
Борис Петрович, дозвольте мне от имя работников базы поцеловать вас. Ай, академик. Дык якая ж ласка ад мяне патрабуецца? Ну, что вы можете? Что вы можете? Не умирутесь. Не умирутесь. Так, у меня и рекомендации есть. Коли ласка, Борис Петрович. Цікава. Коли ласка. Паважаны Борис Петрович, я думаю, што ў вечнае падарожжа па жыцці трэба прыхапіць караўкі. Нам, неуміручым, ён вельмі спатрэбіцца. Подпіс невыразны. Так это ж пишет сам Антон Федорович. А хто такі Антон Федорович? Як? Вы не ведаете, кто таки Антон Федорович? Прызнаюся, не ведаю. Ай, Борис Петрович, я вам скажу, вы вельми много тратите. Да? Так. Значит, вы лічыце, што сваімі добрымі справамі заслужили неуміручасць? Ну, Антон Федорович об этом пишет. А, правильно. Повинен вас попередить, что мне потребны будут опытные помощники. Что, их так само у неуміручыя? Ну, что зробишь? Что зробишь? И шмат их у вас? Не, у меня тут невеликий списочек, коли ласка. Цікаво, цікаво. Коли ласка, Борис Петрович. О, что? Многовато. Многовато? И все Караукины? Ну, чему Караукины? Не все, а ледёс крыху. Это все добрые работники. Євфросіння Парыгоровна Караукіна, год народження 1800... И сколько ж годов? Ах, это моя бабка. Ну, ей уже за 90. Ну, али, ну, нельзя ж крыўдзіць старую. Ну, Сёма Караукін. Семен. Что, это так само работник? Будучи. Вы только поглядите, Борис Петрович, який это хлопчик. Приходжу додому, да кидається до меня и кричит: дядя, падла, дай! И даю. Разумный хлопчик. Вы не сомневайтесь, Борис Петрович, весь у деда. Так, что ж мне робить с вашей заявой? Ну, написать резолюцию. Якую? Как моцно было, ну, скажем, забеспечить неумиручесть в первую чергу. Ну что ж, хай буде моцно. Великое дякую з разумным человеком. Приемно и справу иметь. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Ла-ла-ла-ла-ла. Что? Что вы тут написали? Пошел? Куда пошел? Там написано. Пошел ты к чертовой матери. Так, к чертовой матери, разом с бабкой и внуком. Может, и с Антоном Федоровичем? И с ним так само. Ну, добре. Мы еще с вами сустрэнемся. Шановные громадяне, кто добивается неумиручести, повинен представить анализы. Крови, мочи, калу, стравникового соку. Товарищи, увага, товарищи. Потребны таксама доведки об стані эндокринных залоз. Да, щитоподобной, половых, гипофиза. Товарищи, просьба принять под увагу, что для уступления в неумиручесть
патрэбны не толькі чыстыя аналізы, але і чыстае сумленне. А таму, таварышы, да вас просьба прадставіць яшчэ характарыстыкі з месца працы. Хто ўсяго гэтага не можа прадставіць, просьба не падаваць заяву, не ускладняць работу камітэта па справах неўміручасці. Все, таварышы, так што Словом, не трать, куме, силы, спускайся на дно. Что? Сумление не в порядку. Что? Я кажу, сумление не в порядку. Сумление як сумление. За лозами треба разобраться. А тут яшчэ нейкі гіпофіз выдумали. Сам не разбирайся, жонку попроси. Яна отбере, что ей треба. И на что человеку столько залоз? Ой, сколько их тут, и все в неумиручесть прутся. Антон Ивановичу мое шанование. О, да вы поправились, килограммов на 20. Это не ваша справа. Да я ничего, дай Боже и надалей. Только кажуть, у неумиручесть брама вузкая. С таким же годиком можно и завязнуть. Я зараз милиционера покличу. Милиционера? Эх, Антон Иванович, а помните, як я вас возил? Як мы с вами рыбку глушили? Зайчиков на машине гоняли? А теперь милиционера. А кого ж он повинен хапать, гэты милиционер? Такого блатняка, як ты. Я уже схопленный. А вот вас, Антон Иванович, все напереди. А неумиручий комитет, он строгий. Чули, что говорили? Им все на стол выкладывай. Качонку, селезенку, нырки. Ну, на конт нырок я не сомневаюсь, я на вас як у быка. А вот сумление, яго ж так само придется выложить на стол. Кто ты, проклять? Еще одного доконал. А ну, кто тут еще мои заемы, а? Пардон, мадам! Мы с вами не сустракались. Сустракались. А где? Нечто я не помню. У милиции. А, ну займем эту неприемную размову. Жадаю вам счастья, невмиручести. Успомните там про меня. Моча для анализу. Кому мочу для анализу? Тепленькая, свеженькая, 100 граммов на рубель. А ну, ходи сюда. А ну, покажи, чим гэта ты гандлюешь. Ну? Во, продукт першей необходимости своего вырабу. Мясовая промысловость. И як бизнес. 4-ю пляжку продаю. Ты у тебя что, фонтан забил? Ну и ну. Невычерпная крыница. Кому мочу? Мочу для анализу. Кому мочу? Авдотья Степановна, добрый день, Авдотья Степановна. О, добрый день, Василь Дорофеевич. Давно вас не бачил. Да де вам на меня глядеть? На молодых заглядаетесь. Ох, есть еще на что поглядеть. С молодых год у меня до вас импет был. Да вот Симон перебег дорогу. Ах, помер не барак. Да что вы, ай-яй-яй, пухом ему земля. А вы так само про неумиручесть турбуете? Ой, яшчэ б хотелось пожить. Вечно, не вечно, годков з 1000 не шкодило. Ну что ж, коли залозы дозволяют, так чего? Залозы, дякую Богу, у парадку. А я ось сомневаюсь. Колер мне не подобается, эритроциты чего доброго. Могу поделиться. Боюсь, а может, чары какие? Ну так что же, Авдотья Степановна, может, наши стежки теперь сыдутся? Зимом не барак уже не перешкодить, А ваша Ганна Миколаевна, хіба она так само? Яшчэ цвегай, але неумиручей противопоказано. Хутко развяжем мне руки. Так что же мне вечно удавцом оставаться? Вечность. Яе яшчэ трэба мець. Думаю, что все будет в порядку. Коли подведе якая залоза, так за мне еще есть кому закинуть слово.
записочку дадут. А мне замест залозы вы так само записочку покажете? Можете не сомневаться, Авдотья Степан, тут без ніякага ашуканства. Да я не хвалююсь, Василь Дорофеевич. Это не тяжкой проверить. Так домовилися? Не будем спешаться, Василий Дорофеевич. Перед нами целая вечность. Вечность, вечность. Кому мочу для анализа? Папаша, у вас не той колер, папаша. Чули вы? Ён так само зауважил. Что вы скажете? Хвилиночку. Мальчик, хлопчик, бэби. У гэтага з эрытрацитами, видать, все у парадку. Что тут такое? Черга у вечности. Мы не смеемся, чарапы. Мы чарапы не плачем. Ты хоть у нас погляд сляпы, мы все на свете бачим. Мы чарапы, ничего мы не значим. Ты хоть у нас погляд сляпы, мы все на свете бачим. Зайздростил вашим чарапам, по щирости признаться. Бозіми вам не треба расставаться. Мы чарапы, ничего мы не значим. Ты хоть у нас погляд сляпы, мы все на свете бачим. Алло, приемная Добрияна. Нельга, нельга его. Ой, столпотворение Вавилонское. Ну, Добриян, выпустил джина с бутли, з ім ніхто справиться не може. Прийшов ён уже? Пришел, засопшийся гальштук на боку, гузики у пинжаку повырываны, ледь живый вырвался. Что, неумиручи на ура подкидали? Умиручи опановали. Ты до Добрияна? Думал, зайсти, да не варто. Не у гумора наш шеф. А что за им? Потузали на улице. Побили? Попужали. За гальштук потримали. Побьют еще. Не сомневайся. А я думаю зайти. Ну, тебе можно. Неумиручи з неумиручим есть про что поговорить. Як не кажи, проблема вечности. Для меня уже вырашена. И что? Дуля с маслом. И тебе дуля. Ого. Ведаешь что, Наташа? Давай плюнем мы на гэтую синтетичную неумиручесть. Поженимся. Народим кучу детей. Дети кучу внуков. Внуки кучу правнуков. Вось тебе неумиручесть. Банально. Ну, не романтично, зато и здорово. И сумно. Не кажи. Работа веселая. Пошляк. Я про другое думаю. Про что гэта цікаво? Несмяротнага пацука я выгадывала. Ну, не ты одна. Я его доглядаю. Так и что? А тое, что неумиручесть у моих руках. Як гэта? А так. Отручишь? Я его выпущу. Так ён же все равно застанется неумиручим. У тым вось і справа. А ведаеш, колькі ён сам их можа аплодніць? Я думаю, неумиручиму все пацучихи будут на шее вешаться. 1000. И кожны из іх будет давать неумиручее потомство. 3 разы ў год. По 5-7 пацучанят. Не ў 3 гады раз по адным дзіцяняці, як плануе Борис Петрович, а 3 разы ў год, ды по 7. І ўсе неуміручыя, і ўсе хочуць жыць.
Слухай, так яны ж все зжаруць. Все. І ўсіх. Что за дикая фантазия? Захочу і стане реальностью. Ты что, Наташка, ты что, демон, сатана в мини-спаднице? Слабак твой сатана. Ерастрат некий там храм спалил, дык и тот целые веки его проклинается, а ты хочешь все человечество скормить пацукам. І не будзе кому мяне праклінаць. Ну, молодые люди, можете ісці, адкуль пришли. Борису Петровичу не до вас. Да его целые делегации у чарзе стоять. А я все равно прорвуся. Через мой труп, Наташечка. Яна и по трупах може ходить. Добрый день. Профессор, доброго здоровья. Слухаю вас. Мы на конт неумиручести. Заявы подавали. И анализы так само сдавали. Пришли по вынике. А вынікаў яшчэ няма. Як? Няма. Чему нема? 3 тыдні пройшло. Камітэт па справах неўміручасці яшчэ не разглядаў, а я адзін такіх спраў не вырашаю. А я думал, сярод вучоных нема бюрократов. Видать, такі парадак, справа сур'ёзная. А все ж вы нам что-нибудь скажете? Я ўжо сказаў, камітэт разгледзець тады. Пакуль той камітэт разгледзець, да ноги выцягне. А надея хоть есть какая-нибудь? Ці можна спадзявацца? Надежды юношей питают, отраду старцам подают, не забывся ж. Мы хоть и не старцы, але хотели быть юношами. Но гэта ўсё мура. Вот что, товарищ академик, ці як вас там, пакуль не скажете, не выйдем адгэтуль. Нават так? А, вот так. Ну что ж, напишите ваше прозвище. Имя по батьку. Не бегайте, скажи ласка, что? Антоніна Васильівна, Слухаю. пошукайте, калі ласка, звесткі на гэтых таварышаў. Добра. Значыць, неўміручымі хочаце быць? Хочем. І што ж вы будете там рабіць у неўміручасці? Жить. Вечно жить. И не тужить. Гэта значыць есці, піць. Вядома. Ну, без гэтага ж не проживешь. Карыстацца здабыткамі культуры. Ну, вядома, каб з усімі выгодамі, газ, ванна, асобныя санвузел. І хто ж гэта ўсё для вас будзе забяспечваць? Народ богатырь. Мы пенсионер. Заслуженный отпочинок. Як положен по закону. Гэта значыць вечны адпачынак. Вечны адпачынак толькі на могілках бывае. Вот дае, академик. Неўміручыя, это ж здаровыя, працаздольныя людзі. Так что, вечно укалывать? И пенсии не будет. А на што здароваму чалавеку пенсія? Вось табе и на. Выходить не туды хата? Это значит, запрагайся у ярмо и тягни вечно. Без перадыху? Праца гэта ж арганічная патрэбнасць чалавека. Вы хіба не чулі пра радасць стваральнай працы? Товарищ академик, як вас там? Не трэба прыгожых слов. Скажите коротко, так ці не? Пробачьте. Я на пенсию не збираюсь, я готов працаваць, як і цяпер, хоць сабе вечна на базе. Раскололся. А мы з вами ці не сустракаліся? Сустракаліся, профессор, сустракаліся. Той список я подкараціў, бабку выкасваў, бог з ёю. Калі ласка, Борис Петрович. Дякую. А, Караўкін Михаил Трофимович. Так, гэта я. Я ж вам ужо сказаў. Ничего вы мне не сказали. Тады пры сустрэчы сказаў. Профессор, что вы мне сказали? Вы послали меня до чертовой матери. А далей нема куды. Разом с Антоном Федоровичем я ему еще не говорил. А вы скажите. И скажите. Обовязково скажите. Отойдите. Застрамилова Авдотья Степановна. Это я. Паклёпнічала на сумленных людзей. Я помагала выкрываць злачынцаў. А яны рэабілітаваны. Ну дык я тут пры чым? Тут вы сапраўды ні пры чым. Вы яшчэ памагалі свайму мужу. Памагала як магла, на то я і муж. Памагалі памерці. Я яго не атруціла. Стварылі яму для гэтага спрыяльныя ўмовы.
Я думаю, что неумиручим людям ваши послуги не спотребятся. Спотребится. Доживалу Константин Андреевич. Я сам и ёсть. Доживалу. Да. А, по-моему, вы мне звонили. Звонил, але звонка выходит мало. Так, майор интендантской службы в запасе. Помнится, вы говорили, генерал-майор. А так бы вы со мной и не размовляли. Так, зволены за... Не треба ворушить брудную белизну. Не треба, так не треба. Василий Дорофеевич Торчала. Я не торчала, я торгала. Торгала, гэта я. Тут некая биологичная загадка. А что такое? Скажите, ваш батька был битюх ці рысак? Як гэта рысак? Чалавек, які гучыць горда. Сумняваюся. А чаму ж у вас моча конская? Что за глупство? Анализ показывает. Сукин сын, бэби, мальчик, обормот. Як бачите, шановные громадяне, коли можно вас так назвать, шансы на неумиручесть у вас вельми слабые. Это канчаткова? Это моя асабістая думка, а канчаткова скажа комитет по справах неумиручести. Так что ж нам так и придется помирать? Ну, чему ж не одразу, поживете еще. Тем больше, что здоровье у вас, как показывает анализ, конское. А прийде пора помреть, як усе смертные. Бывайте здоровы. Ну, профессор, ну, профессор. Я сейчас... Стараешься для добрых людей, а тут усялякая бредота лезе. Чего доброго пролезе. Як это так? Я докажу. Усё раскопали, а? Усю подноготную. Тут лоб не возьмешь. А что это за конская моча? Жулик один. Жулик. И вы по неумиручести? Не, я по справе. Так что? Пробачьте, может, вы тут працуете? Працую. С этим крокодилом? С Борисом Петровичем? Я ему допомагаю. Значит, неумиручая. Такая же, як і ви. Так ви, може, до этого знакомитого пацука маєте доступ? Я його доглядаю. И препараты розные вводите ему? Гэта ён сам. Пацук? Борис Петрович. Не доверяя. Все, напевно, у сейфе, под замками. А скажите, вы могли як-небудь того? Чого гэта таго? Ну, калі ён адвернецца ўзяць непрыкметна. Ну, сабе б у ягодицу торкнули, и нам по крысе. Чего ж вам торкнуть? Синильной кислоты ці циянистого калия? Что лепш дзейнічае? Ну, каб адразу. Значит, циянистого калия. Яна здзекуецца над нами, гэта ж атрута. Что? Вы нам отруту? Это яна со злости. Ну, крыўдна, вядома, для других стараецца, самой паміраць прыйдзецца. Вам крыўдна, и нам крыўдна. Так трэба разом гэту крыўду спагнаць. Як гэта? А так, калі не мне, так і нікому. Пацука гэтага за хвост да абвугал. Фух. Навошта абвугал? Нехай торкне того, что нам прапанавала. И ўсё. И ўся неуміручасць. Липа. Одно шарлатанство. Гэта ідэйка. Як яна прыйшла вам у галаву, а? А что, нядрэнна? Калі не мне, так і нікому. Ником. Антоніна Васильівна, Слухаю. до мене є хто ще? Ёсть. Кличте. Зараз.
Добрый день. Добрый день. Добрый день. Мы от профсоюзной организации. Мое прозвище Мякишева Нина Владимировна. А это наш активист, ударник коммунистичной працы Николай Григорьевич Сидорович. Вельми приемно. Сідайте. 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 Дорогий Борис Петрович, дозвольте горячо от усей души повіншивать вас, великого ученого, славного сына нашего народу, з відкриттям закону неумиручости, яким ви осчастливили человечество. От щирого сердца жадаем вам доброго здоровья и долгих. Ой, пробачьте, это я по привычке. Жадаем вам вечного, счастливого, безхмарного життя и еще больших. Да яких еще больших. Одним словом, низкий вам поклон за ваш неумиручий науковый подвиг. И дозвольте вас поцеловать. Великое вам дякую. Дякую, Нина Владимировна, вы меня просто расчулили. Сідайте, будь ласка, сідайте. Великую вы справу зрабили, Борис Петрович. Да вось беда. Не укладываемся мы у лимиты. На жаль, не только у вас такое становище. Цудоўныя ж люди, ударники коммунистичной працы, а мы вымушаны им адмаўляць, делить на вартых и не вартых, а яны все вартые. Так что ж рабіць? Ну, вось мы и пришли пораиться с вами, что рабіць. А я так само не ведаю. А ці нельга павялічыць лимит на неумиручых? Лимитами я не распоряжаюсь, Нина Владимировна. Вы это сами ведаете. Я даю только рекомендации. Вось мы и просим рекомендации. Без их не даюсь. А вы ведаете, что такое демографичный взрыв? А, гэта калі людей расплоджваецца больш, чым трэба. Дык вось, экономисты подлічылі, что калі пусціць гэтую справу на самотек, дык их при неумиручести за 100 годов у одной только нашей республицы расплодится 2 миллиарда 287 миллионов. Я вас не пераканаў? Вы мяне даканалі. Каб вы бачили, что у коллективах робится. Ось, нехай Миколай Григорьевич скажет. Подзялила неумиручесть людей, Борис Петрович. Нас так званых неумиручих жменька, а их же вунь кольки. Да и корюда им великая, который больше свядомы виду не показывая, а все равно нема ранейшей теплыни, а другие так и подпустят шпильки. Ёсть у нас и такие. Ось, наприклад, у нас, у цеху. Дае ему майстер деталя працаваць. А ён такая складаная, это не для смертных. Вунь, неумиручему дай. И так няёмка себе адчуваеш, нібы вінаваты перад ім. Ну, а калі вас, бывае, прыміруюць, а яго не, дык вы таксама вінаватым себе адчуваеце. Прэмія справа іншая. Сёння мяне прыміравалі, другі раз другога, а тут же навечна. Ну і ў сям'і таксама. Жонка, нібы чужымі вачыма глядзіць на мяне. І мяне розныя думкі трывожаць. Пра вечнае думаю. Памрэ жонка, паўміраюць дзеці, а я ўсё буду жыць і жыць. А што я адзін буду? Мусіць жане. Другая будзе. І дзеці, мабыць, другія неуміручыя. Ну а гэтыя, ды праз якіх жа гадоў 200-300 я зусім забудуся, якія яны былі. От я і думаю, начамі не сплю. Ішоў да вас наконт лімітаў, але як пачуў, што лік на мільярды ідзе, дык і язык не праварочваецца.
Ось я і думаю, Борис Петрович, а на што мне гэта неўміручасць? Жыў я спакойна, працаваў, людзі мяне паважалі, і ніхто крыва на мяне не глядзеў. Скажыце, Борис Петрович, маю я права адмовіцца ад гэтай неўміручасці? Ну, вядома, маеце, дарагі вы мой. Але адзін выпадак не вырашае праблемы. Вы адмовіцеся, а іншыя ж не адмовяцца. Ёсць такія, што за горла бяруць. Давай неўміручасць, душа з цябе вон. Значыць, усё роўна. Застануцца ўміручыя і неўміручыя, а з імі і праблемы. І вы нам нічога не можаце параіць? На вялікі жаль. Ой, пойдзем. Я для сябе праблему вырашыў. Прыйшоў сюды неўміручым, а выходжу простым смертным. Дзякуй вам, Борис Петрович. Я нават не ведаю, радавацца мне разам з вамі ці смуткаваць. Ну, дзякуй вам, Борис Петрович. Да пабачэння. Усяго да добра. пабачэння. Усяго добра. Да пабачэння, Борис Петрович. Да пабачэння. Пробачьте. Добрый день у хату. Добрый день, Степан Тарасович, прошу вас, сядайте. Чым могу служить? Ну, не так официально. Какая там служба? Ехал мимо, дай, думаю, заверну на агенчик, повіншую старого друга. Кажуть, ты тут такого натворил. Ой, натворил. Клопоту людям. Вы нават не уяўляеце, колькі розных праблем узнікае ў сувязі з гэтым. Да что гэта ты? Вы, вас, вам? Мы ж, можно сказать, старые сябры. А, відаць, занадта уже старые. Ну, на брудершафт, правда, не пили. Але ж это можно и поправить. Так что давай, без церемоний. Мы ж с тобой нават вучыліся разом. Ну, правда, на розных факультетах, але ж гэта не перашкаджала нам быць сябрамі. Амаль сябрамі. Чаму ж амаль? Не амаль, а так яно і было. Пасля нашай сцежкі разышліся. Ну, не ў розныя ж бакі. Моя, можна сказаць, па гарызанталі, а ваша па вертыкалі, усе вышэй, вышэй. Вы ж ледзь не міністэрскіх вышынь дасягнулі. Зноў вы, Бора. Ну, як тебе не соромно? Мы ж ужо дамовіліся наконт брудершафта. Прабач, у мяне неяк не выходзіць. Да, вышынь пэўных я дасягнуў. Ну, да міністра, правда, не дапяў. Дапнеш, яшчэ дапнеш, з тваёй хваткай. Кажуць, дрэнны той салдат, які не марыць быць генералам, а? А вось ты мяне, прызнацца, здзівіў. Корпаўся сваімі пацукамі. Я думаў, ну што там з таго пацука выкалупаеш? І раптам неўміручасць. Рад за тебе. Молодец. Молодец. А ведаеш, я думаў пра цябе. Не раз успамінаў, як ён там, думаю, можа, цяжкасці якія, дапамагчы, што трэба. І не пазвоніць, думаю, дзівак. Ну, на кватэру б зайшоў, калі не хоча афіцыйна звяртацца. Ты ж сам хацеў выбраць час прыехаць да цябе, ды так і не ўдалося сустрэцца. А мы сустракаліся. Дзе? На вуліцы. Просто нос у нос. І размаўлялі? Не, вы мяне не пазналі. Не можа быць. Так, адвярнуліся ў другі бок, нешта вас у вітрыне моцна зацікавіла. Хоць забі, не помню. І даўно гэта было? Даўнавата, яшчэ да неўміручасці. Прабач, калі ласка. Ну, не думай, што я наўмысна. Разумееш, галава рознымі справамі забіта. Бывае, глядзіш, і нічога перад сабой не бачыш. От каб родная жонка сустрэлася, дык не пазнаў бы. Я разумею. Такія маштабы. Дзе там кожнага пазнаеш?
Спадзяюся, ты не пакрыўдзіўся на мяне. Да не, гэта я так, да слова прыйшлося. Прабач, што я тут твой час марную. У вас же, напэўна, справа ёсць? Ну, справа невялікая. Хацеў напомніць, што ў цябе ёсць друг, якому некалі таксама прыйдзе час паміраць. А куды дзенешся? Ну, я думаю, заявы падаваць не трэба. Заявы? На што тая заява? Заявы не трэба. Ой, ты так усё уладзіцца, кажаш. Уладзіцца, уладзіцца. У агульным парадку. Ты, оказывается, жартаўнік. А хіба я сказаў што-небудзь смешнае? У агульным парадку. Значыць, ты заставляешь мяне становіцца ў агульную чаргу? Божа барані, у мяне і на думцы не было застаўляць. Як сабе хочаце. Ты што, мілы друг, прыкідваешся, ці сапраўды такі? Такі. Я такі. Ну і ну. Антоніна Васильівна, да мяне больш нікога няма. Калгасніца, пенсіянерка. Чаго яна хоча? Не гаворыць. Кажа, толькі самому акадэміку скажу. Прымеце? У вас жа хутка пасяджэнне. Сёння не прыму, заўтра прыедзе. Клічся. Зараз. Заходзьце, калі ласка. Заходзьце. Дякую. Добрый день вам, добрый день. Добрый день, проходьте, сядайте. Дякую, насиделася. 2 гадзіны на машине, да тут вашим прилазнику, так что насиделася. Ну что ж, людей шмат. Ой, шмат. Давайте знакомиться. Так я ж вас ведаю. Ну? Вы приезжали до нас. Я с подчефного колгаса урожай. Ага. Як же ваше прозвище? О, прозвище Лопата. А пишут Лопаток, это як бы это, далекотней. А зовут? А зовут Алена Максимовна. Так что ж вы мне скажете, Алена Максимовна? Чула я, товарищ академик, что вы людей робите неумиручими. И нават пацуков, дай Бог, рады его передавала. Так вы так само хочете быть неумиручей? Да не, я, дяковать Богу, пожила. Ага, внуков погадавала, детей погадавала. Калі гэта крышачку, застанецца гэтага лекарства на мою долю. Так вы про детей клопотитесь? Да не, дети у меня пробитные. Один тракторист, другие на ферме працуя, на дошцы висять. И они сами добьются. Значит, про внуков? А внуки еще маленькие. Не разумею, чего ж вы хотели? Товаришок академик, родненький, зробите мою коровку неумиручей. Чего ты фыркаешь? Что ты фыркаешь? Тебе в магазине готовое, мне подоить треба. Вельми ж ужо коровка удалая. Коли б вы только поглядели на тое вымечка, але праз 4 гадки менять треба, а там Бог его ведае, якая удастся. Вось гэта задали вы мне задачу, Алена Максимовна. Так я ж так думаю, коли пацука можно, человека можно, дык и коровку можно, и наш посередине. Вы правильно думаете, в принципе, ну, конечно, можно. Божечка, Боже, так же мне не в принципе, мне в хлебе треба. Чего это вы? Алена Максимовна, дорогая вы моя, а лишь людям не только молоко и мясо потребно, а коли все коровы будут неумиручие. Так я ж про всех не говорю. Колгас мой больше за 1000 центнеров мяса сдал. Кольки гэта напуду, так дай Бог не ведаю. А мне и внукам молочко ж на першем плане. Так зробите. На жаль, не могу. Чему?
Складанае гэта пытанне. Спачатку з людзьмі разабрацца трэба, тут яшчэ думаць ды думаць. Божачка, божачка, з людзьмі ж яно вядома, а з кароўкай ж ўсё ясна. Гэта вам так здаецца. Дык не можаце. Не магу, Алена Максимовна. Ну што ж, придется скардзіцца, заявку подавать. И на кого ж вы будете скардиться? На вас, товарищок академик, на вас. И кому ж вы будете скардиться? Правительству. И оно разберется, что у господарцы больше потребно. Коровы ці пацуки. Алена Максимовна. Товарищок академик, я рот думаю. Капитонки Наташа? Не прогоните? Ну что вы? Рад вас бачить. Сядайте. Я постою. Як здоровье? Пацук здоровы. Я про ваше здоровье пытаюсь. Вы были так усхваляваны? Было от чаго? Страціць неўміручасць, гэта ж не сумачку з грашыма. Вы яшчэ нічога не страцілі. Папрацуеце, людзі вас ацэняць. Больш за ўсё балюча, што я страціла вялікага мысліцеля, смелага адкрывальніка, бога навукі, і ўбачыла на яго месцы звычайнага абывацеля, які трымаецца за падол старой бабы. Вы мяне не разумееце, Наташа. Я б разумела вас, калі б была вам агіднай. Я гэтага не скажу, але мы з вами розныя. Нават процілеглыя ў пэўным сэнсе. У вас яшчэ няма мінулага. Адна толькі будучыня. Вы ні з чым не звязаны і нікому не абавязаны. А мяне трымае за фалды маё мінулае і маё сённяшняе. Адвярнуцца ад яго, значыць, зрабіць няшчаснымі блізкіх мне людзей. Да вы не апраўдвайцеся. Я не прыйшла вымагаць у вас неўміручасць. Не гвалтаваць вас не збіраюся, ні на калені станавіцца. Ну, вось і добра. Вось і добра. Значыць, мы па-ранейшаму сябры. Чула, што вам і без гэтага нелёгка. Ой, не кажыце, Наташа. Телеграммы, звонки. Вось, гляньте, вось. Клубок страстей. Усхваленні, навуковыя меркаванні, пагрозы, праклёны. Адны услаўляюць за тое, што абяссмерціў чалавецтва, другія праклінаюць, што большую частку чалавецтва асудзіў на смерць. Як быццам яны дагэтуль не былі асуджаны. Вас нават пабіць хацелі. Ды гэта што? Дробны эпізод у вялікай эпапеі. Адзін з такіх эпізодаў можа скончыцца для вас дрэнна. Дзеля навукі людзі на кастрах гарэлі, а ідэя іх жыла. Праблема неўміручасці. За гэта не шкада і жыццё аддаць. Жыццё за неўміручасць. Так, гэта парадокс. Вялікі парадокс. Але гэта праблема выклікала дзесяткі іншых праблем. Іншыя праблемы няхай іншыя і вырашаюць. Я даў людзям неўміручасць, а ўжо яны самі няхай падумаюць, як ёю распарадзіцца. Зараз тут збяруцца спецыялісты. Паслухаем, што яны скажуць. Віноўнікам усіх бед усё роўна вас будуць лічыць. Што зробіш, такая моя доля. І мне вас шкада. Это вельмі великодушна з вашага боку. Я хочу вас выратаваць. Зразу зняць усе праблемы. І гэта у вашых сілах? Я думаю, што сілы ў мяне хопіць. Саманадзейнасць маладосці. Борис Петрович, можно? Заходьте. Да там со мной целый выводок. Ведите его сюда, да и пора уже. Проходите, товарищи, прошу вас, проходите. Прошу садиться. Дык вось, товарищи, надышоў час. Просяць нас выказаць свае пэўныя думкі. Вы ведаеце, наконт чаго. Пэўныя думкі аб няпэўнай справе. Што вы маеце на ўвазе? Я маю на ўвазе, Борис Петрович, нязбытныя мары, такія, як ваша неўміручасць. Паколькі яна мая, гэта ўжо не мара,
Але я думаю, што яна не толькі мая. Хвала вам і слава, Борис Петрович, за ваше адкрыццё. Але апрача фізіялогіі, ёсць яшчэ сацыялогія, этыка, мараль, псіхалогія людзей. І эканоміка. Усё гэта ёсць, дарагія таварышы, але ёсць жа і людзі, якія гэтыя праблемы вырашаюць. Сацыялогія, псіхалогія, гэта ўжо па вашай часці. Борис Петрович хадзіў, ездзіў, быў у розных калектывах і пераканаўся. Тое, што мы прапанавалі, несправядліва і амаральна. Бар'ер неўміручасці падзяліў людзей на лепшых і горшых. Так. А тым часам сярод гэтых горшых ёсць немала не горшых за тых лепшых. Ды і тыя, што цяпер сапраўды горшыя, яшчэ могуць стаць лепшымі. Але брама неўміручасці для іх зачынена назаўсёды. Бар'ер гэты прайшоў па гарадах і вёсках, па калектывах і сем'ях, падзяліў бацькоў з дзецьмі, мужоў з жонкамі, парэзаў сувязі сяброўства і кахання. Дык што, па-вашаму, трэба рабіць? Я не ведаю. Мае праблемы не мае, вядома. Я хочу сказаць, што праблемы этыкі, маралі, гэта праблемы другасныя. А вось яны з'яўляюцца вынікам таго, што неўміручасці на ўсіх не хапае. Дык выходзіць, што... Выходит, Борис Петрович, что вы умертвили смерть, а мы повинны умертвить жыццё, будучыні чалавецтва. Дык што вы хочаце сказаць? Выхад! Выхад! Які выхад? Выхад! Не трэба забіваць смерть. Вот что я хочу сказать. Усё жывое памірае, і ўсё аднаўляецца для новага жыцця. Гэта неухільны закон прыроды, і чалавек не з'яўляецца выключэннем. Смерць – гэта неабходная умова вечнага абнаўлення. Ну не забівайце смерць. Няхай она жыве. Чакайце, дык што ж, няхай жыве смерць? Мама моя. Так, няхай жыве смерць. Што вы такое гаворыце? Вось гэта вырашэнне праблемы. Значыць, Значыць, уся моя праца, усё маё жыццё. Пацук здох. Як гэта здох? А так, взяў, ды здох. Ты яго атруціла? Таварышы, што ж гэта такое? Пачакайце, пачакайце. Як жа гэта ён жыў, ды здох? А я іх мяняла. Адзін здохне, я яго выкіну ў вальера, а туль другога бяру. Вось і ўся неўміручасць. Фу, гора з плеч. А я ўсе вылічальныя машыны ў поту ганяў, падлічваючы. А шчасце, здавалася, было так блізка. Всякое бывае ў навуцы. Але такое. Чаму? А вспомніце філасофскі камень, а перпетум мобіле, ды той же эліксір жыцця? Шкода все-таки, товарищи. Шкода расставаться с золотой Марой. И его шкода. Ну што ж, пойдзем марыць далей. Борис Петрович. Отойдите. Борис Петрович, гляньте сюды. Идите, и каб вочы мае вас не бачылі. А пацук жывы? Як гэта жывы? Вось ён,
Наш любенький пацучок, здоровенький, веселенький. Дык вы... Это другие. Я их подманула. Каб яны не мучили вас рознымі праблемамі, якіх ніхто вырашыць не можа. Вы мяне забілі. Я вас выратавала. Вас і сапраўды маглі забіць. Што людзі скажуць? Невук, шарлатан. Ёлупень, якога абдурыла нікчэмная дзяўчынка, якой наплеваць на навуку і на мой аўтарытэт. А навукай мы будем займацца і далей. Спакойна, без нервознасці. Я готова прапанаваць сабе, не бойцеся, не ў якасці вашай вечнай спадарожніцы, а ў якасці аб'екта доследаў, побач з пацуком. Доследы на чалавеку больш пераканаўчыя. А людзі няхай тым часам падумаюць, што рабіць з неўміручасцю. Неўміручасць, як рагуя, атрымаць яе магу амаль без папярэдняга заказу. За неўміручасцю чаргу, за неўміручасцю чаргу займайце, даражэнькія, адразу. Каб болей нам не мучыцца, каб болей нам не мучыцца, як малпам да падобным перасконам. Мы прагнем неўміручасці, мы прагнем неўміручасці, мы прагнем неўміручасці закона. Жыццём умеем даражыць, ты дзень за днём ад нас бяжыць, зліваючыся ў месяцы і годы. А нам бы жыць і не тужыць, а нам бы жыць і не тужыць для ўласнай і агульныя салоны. Хапіла ў нас рашучасці, хапіла ў нас рашучасці, у бабулі смерці скарка збіць карону. Мы варты неўміручасці, мы варты неўміручасці, мы варты неўміручасці. Законно!